Станіслаў Шумскі у бітвах і вязніцах. Другая частка. Такім чынам, 1812 год. Выпускнік Віленскага універсітэту Станіслаў Шумскі адправіўся ў суседняе з ягоным завер'ем Бяльмонты на Браслаўшчыне, каб паступіць на службу ў армію Напалеона. Акурат у Бяльмонтах стаяў штаб неапалітанскага караля Мюрата, які ўзначальваў генерал Бельяр. Шумскі піша. Але вяртаюся да Бельяра, які пачаў намаўляць мяне ўвайсці ў штаб. Нядоўга павагаўшыся, я прыняў прапанову, пасля чаго быў прадстаўлены каралю. Кароль, ласкава мяне прыняўшы, паслаў са мною свайго ад'ютанта да намесніка шэфа штабу генерала Барэлі з загадам уключыць мяне ў спіс службоўцаў. Перш чым працягнуць чытанне, нагадаю, што ў тагачаснай Беларусі учорашні студэнт мог апынуцца менавіта ў напалеонаўскім войску, якому выказала падтрымку ўсё тагачаснае адукаванае і вольналюбнае грамадства. Бо Напалеон у вачах гэтых людзей нёс вызваленне ад маскоўскай няволі. Таму і ішлі яны ў войска добраахвотна. Што да сялян, дык расейская адміністрацыя прымусова набірала іх у рэкруты. Такім чынам беларусы апынуліся ў абедзвюх арміях і часцяком стралялі адны ў адных. Гэтая згубная традыцыя ў двукоссях працягнецца праз усю нашу наступную гісторыю. А пачалася яна акурат у тыя далёкія часы. Але чытаем далей. Барэлі, італіец, які меў зласлівы характар, з'едліва спытаўся ў мяне. «Якая ступень?» «Капітан», адказаў я, бо не хацеў мець рангі ніжэйшай, чым у Мастоўскага, Юзафа Гарэцкага, Нарбута і іншых новадалучаных афіцэраў. Яму мой адказ не спадабаўся, і ён сказаў, што гэта, чорт пабірай, усе, хто тут звяртаюцца, ўжо капітаны. У той час, калі мы маем французскіх і італійскіх афіцэраў, якія, будучы ў службе гадамі, усяго толькі паручнікі. «Як вы сабе хочаце», адказаў я. «Альбо буду капітанам, альбо не пайду служыць». Раз'юшаны італьяшка паслаў да караля свайго ад'ютанта па прозвішчы Мажу з пытаннем, як яму быць. Праз хвілю ад'ютант вярнуўся з адказам, каб запісаў мяне хоць палкоўнікам, бо і што яму шкодзіць, або чаму яго гэта абыходзіць. Каралю патрэбныя былі афіцэры, а таму ён не ашчаджаў рангаў, а патэнты на іх нам меўся выдаваць князь Панятоўскі. І гэта найбольш гнявіла князя Юзафа. Аднойчы, калі да яго быў пасланы з нейкім вусным паведамленнем ад караля, я прамовіў па-французску, і калі потым ён пачуў, як я па-польску размаўляю з Віктарам Юндзелам, афіцэрам ягонага штабу, дык сказаў: «Ага, пан, напэўна, літвін, бо ў вашага караля таксама адразу капітанамі робяць тых, хто нічого пра службу не ведае. У той час, як мае афіцэры, што мусілі адбыць шмат кампаніяў, так да той рангі і не даслужыліся». Насамрэч князь меў рацыю, але ці мог я не прыняць такой рангі, калі мне яе давалі, і калі іншыя яе пабралі. Тут і далей Шумскі апісвае французскую армію пераважна ў больш ці менш грэблівым тоне. Увогуле сімпатыі і антыпатыі Шумскага пачуцці даволі рухомыя, што часцяком прыводзіць да іранічнай падсветкі ягоных мемуараў.
Немагчыма сказаць, што аўтар кагосьці ўспрымае адназначна станоўча ці адназначна адмоўна. Як тут адрозніць мудрасць пажылага мемуарыста ад звычкі да канца не верыць нікому? Такім чынам, прыняты ў штаб, я вярнуўся з экіпажам у Завер'е, маючы загад як найхутчэй экіпіявацца і пазаўтра дагнаць армію. Дзе б яе не знайшоў. У вёсцы і ў спешцы экіпіявацца цяжка. Я меў пару добрых верхавых коней, але знясільная штодзённая служба вымагала мець 4 коней. Дык я хутка пастараўся пра 2 другіх. Толькі з мундурам была бяда. Ён мусіць быць гранатавым з залатым гафтам на таксама гранатавым каўняры. А для адрознення, што мы належым да польскай арміі, мы мелі малінавы кант. На парадзе малінавыя штаны са срэбным лампасам, таксама малінавая гусарская камізэлька, вышытая срэбрам, залатыя французскія эпалеты, бо палякі насілі срэбныя, і трохкутны капялюш. У спешцы я зрабіў сабе з гранатавага фрака мундур без гафту, толькі з кантам. Замест капелюша надзеў круглую аксамітную шапачку, а прымацаваўшы збоку палаш нейкага забітага кананіра, ператварыўся ў нібы штабнога афіцэра. Кажу нібы, бо нават не меў дзе дастаць эпалеты, якія мне абяцалі пасля першай бітвы з першага забітага афіцэра. Вось жа не марнуючы часу, атрымаўшы благаславенне маткі і абдымкі сваякоў, пусціўся я даганяць караля. Праз Друю і Полацак дастаўся да Віцебска, дзе і знайшоў яго назаўтра пасля бітвы пад Астроўнам. Беларусь неверагодная краіна паводле забытасці. Што сёння шырокай публіцы кажа назва Астроўна? А варта прыгледзецца і ўбачыш сярэднявечнае мястэчка з магдыбургскім правам і, натуральна, з ратушай, з велічным рыцарскім замкам, а вось яшчэ касцёл Найсвяцейшай Троіцы, а вось кляштар дамініканаў, а вось сінагога. У Астроўні, між іншым, нарадзіўся славуты канцлер Леў Сапега. Можна хіба толькі ўявіць сабе, што ўся Беларусь была такая, і якой бы яна была, калі б усё гэтае багацце дайшло да нашых дзён. Але з прыходам сюды расейскай, а пасля савецкай улады славутая гісторыя спыняецца. Ад яе застаюцца руіны і поўнае забыццё. Цяжка перадаць пачуцці, калі чытаеш, што ў 2005 годзе магдыбургскае мястэчка, то бок са сваім самакіраваннем, атрымала статус аграгарадка. Кароль спыніўся за Віцебскам у двары, як сёння памятаю паноў Бжазоўскіх. Гаспадароў у доме я не бачыў, бо мы, меншыя фігуры, стаялі біваком на дзядзінцы, не ўваходзячы нават у дом. Адтуль мы рушылі на Краснае смаленскай дарогай, і таго самага дня раніцай, не памятаю пад якой вёскай, я быў у першай бітве. Насамрэч малазначнай, бо гэта была толькі авангардная сутычка. Тым не менш, першыя гарматныя стрэлы, першыя карцечы, што дасягалі нашых шэрагаў і трупам сцялілі жаўнераў і коней, прызнаюся, зрабілі на мяне нямілае ўражанне. Але гледзячы на іншых, што халаднакроўна на гэта пазіралі, і я крыху адвагі набраўся. Няхай сабе, аднак, як хочуць фанфароняцца некаторыя смельчакі, якіх я ведаў, якія даводзілі, што абыякавыя былі да ўсяго гэтага, адкрыта і смела скажу, што гэта былі тхары,
бо насамрэч змагарны і дасведчаны ў баі воін не абвергне таго самазахаваўчага інстынкту там, дзе ляціць град куль. Адзін з найбольш адважных ад'ютантаў караля, генерал Дамон, каля якога я стаяў, заўважыў маю трывогу і сказаў мне: «Далёка пойдзеш, хлопча, і добры будзе з цябе жаўнер, бо бачу, што не фанфаронішся, як тыя нібыта смельчакі. Ты ж бачыш мяне з гэтым шнарам на твары і з 3 кулямі, якіх дагэтуль з мяне не дасталі. Пасля кожнага гарматнага стрэлу, калі яго нейкі час было не чуваць, дрыжыкі па целе бягуць. Хоць пазней чалавек да гэтага прызвычаецца. Можаш мне верыць, бо ўсе мяне ведаюць як смельчака і адважнага, і без пахвальбы я справядліва заслужыў такую пра мяне думку», – казаў генерал. Я прыгадаў сабе, што калісьці, чытаючы пра жыццё вялікага Цюрэна, гэтага адважнага военачальніка, паміж фактамі ягонага жыцця я знайшоў і тое, што пасля кожнага першага стрэлу, калі перад тым некалькі тыдняў было ціха, ён атрымліваў расстройства страўніка, што, аднак, не перашкаджала яму быць адным з найадважнейшых і найвялікшых вайскаводцаў. Шумскі згадвае французскага маршала 17 стагоддзя Анры Цюрэна, тактыку раптоўнасці якога выкарыстоўваў Напалеон. Праўда, згадвае ў такім кантэксце, у якім ізноў можна разглядзець іронію, асабліва калі ўлічваць гэтую самую раптоўнасць, якой і праславіўся Цюрэн. Па вышэй апісаным непрыемным пачуцці ў той першай бітве, прагнаўшы маскалёў, рушылі мы далей да Смаленска, маючы штодзённа меншыя ці большыя сутычкі, бо ўвесь час адступаючы, маскалі ставілі нам лёгкі адпор, а мы, будучы ў авангардзе, таксама штодня мусілі адбівацца. Тут варта было б успомніць, што гэта была за служба наша штабная. Найвялікшаму ворагу не раіў бы такой службы падчас кампаніі. З пачаткам дня пасля сняданку, які нам з каралеўскай кухні давалі на срэбры, мы сядалі на коней і ехалі адразу за каралём або каля яго. Звыкла каля палудня мы наганялі маскалёў. Яны ставілі нам лёгкі адпор, каб даць сваёй арміі час для адступлення. На працягу маршу па чарзе адзін з афіцэраў штабу бываў пасыланы ў розныя карпусы нашай кавалерыі, якіх было 6, якія ішлі або фронтам з намі, або на адлегласці 2, 3 ці 4 міляў ад нас. Гэта была наша місія на працягу дня, найчасцей вусныя загады таму ці іншаму корпусу альбо дывізіі і брыгадзе, якім казалі трымацца больш улева ці ўправа, альбо загадвалі маршаваць то палкамі, то швадронамі і гэтак далей, даваць агню ручнога ці гарматнага. Так увесь дзень, ездзячы разам з каралём, трэба было 2 і 3 разы на дзень рабіць пабочныя выцечкі на некалькі дзесяткаў вёрст. Для гэтага заўсёды напагатове быў вольны конь, тут жа пры каралеўскіх верхавых. Калі не было нічога тэрміновага, загады рэгулярна давалі кароль або бельяр. Але калі маскаль часам чыніў мацнейшы адпор або ламаў нашу лінію, або прарываўся ў цэнтр, гэта была бяда. Бо кароль страчваў галаву, крычаў, хвастаў каня і лаяўся без меры, асабліва калі бельяра, які быў недзе ў разведцы, пры ім не было. Усё ж гэта была гарачая служба, бо трэба было ляцець у галопе перад фронтам палкоў або і цэлых дывізій, што стаялі пад карцечным агнём і градам куль. І ні адзін з нашых у гэтым праездзе забіты ці паранены ляжаў без ратунку, бо ніхто з лініі не мог выскачыць на дапамогу.
І так чалавек гінуў без славы, і ніхто пра гэта не мог засведчыць, бо лінейнае войска гэтым не цікавілася. І з гэтай прычыны для таго, каб загады даходзілі больш пэўна, пасылаліся новыя ганцы праз чвэрць гадзіны адзін за адным. Такім чынам, штодзённа рызыкуючы жыццём, загінуць можна было так, што ў штабе не было вядома, дзе і як ты загінуў. Тады як афіцэр лінейнай службе на чале жменькі, якую ён камандуе, мог вызначыцца на вачах палкоўнікаў, генералаў і галоўных вайскаводаў. Але і на гэтым не канец. Пасля такога няспыннага, рызыкоўнага і працаёмкага маршу, ледзьве стаўшы на начлег і падсілкаваўшыся, зараз жа ў штабной канцылярыі былі распісаныя загады на заўтрашні дзень, якія мы ўначы мусілі развозіць па карпусах, не раз рызыкуючы натрапіць на маскоўскі абоз. Калі б яшчэ ўсе нашы афіцэры ўвесь час былі на службе, тады былі б і дні адпачынку, бо ўсяго нас было 25 палякаў і французаў. Але толькі 12 з іх увесь час былі на службе, а рэшта гультаявала ці прыкідвалася хворымі. Найбольш цяжкімі былі тыя начныя паездкі, асабліва таму, што ніколі ў нас, напэўна, не ведалі, дзе які корпус можа быць. Кароль або бельяр аддаваў дэпешу са словамі «Поедзеш да 4-го або 5-го корпусу, возьмеш налева ці направа, знойдзеш яго за 2 або за 3 мілі адсюль і гэтак далей». Тым часам тое, што шукалася, было ўсяго за пару вёрст недзе за гарой ці якім-небудзь лесам. Так, памятаю, было са мной. Мне сказалі шукаць пад Смаленскам корпус князя Юзафа, які я меўся знайсці на нашым правым крыле. Не далей, як 2 ці 3 мілі ад нас, мяркуючы з кананады, што ўвесь дзень чуваць было з таго боку. І вось рушыў я ў цёмную ноч і залеву, кіруючыся на агні, што адбіваліся на небе, і быў упэўнены, што гэта абоз князя. І тут чую па-расейску: «Хто ідзе?» «Свой», — адказаў я, хутка завярнуўшы каня, бо зразумеў, што натрапіў на маскоўскія пікеты. Яны павіталі мяне дробам, бачачы, што я ўцякаю. Я ж рушыў у адваротны бок і пасля 3-гадзіннай язды натрапіў на наш пікет. Пытаюся, які корпус? «Неаполітанскага караля», — адказвае мне француз. І тут па 8-гадзіннай яздзе, прамоклы да ніткі, вярнуўся я туды, адкуль выехаў. Буджу бельяра, дакладваю, што не змог знайсці князя. А ён мне адказвае: «Ну і добра, праз гадзіну пасля ад'езду васпана князь даў нам знаць, што стаіць за 1000 крокаў за лагчынай». Такі быў у нас парадак. Пазней маскоўскія гвардзейцы апавядалі, што часта ўвесь наш абоз, убраны французскія мундуры, прыязджалі з адказам на «Хто ідзе?» «Францыя, прыяцель!» Бо ж ніколі сакрэтнага паролю, як гэта звычайна практыкуецца ў войсках, у нас не было. Вярнуўшыся з такой начной вандроўкі, ані падрыхтаванага бівака, як гэта знаходзіць лінейны афіцэр, яму рыхтуюць ягоныя жаўнеры, аніякай паслугі, нічога я не знайшоў. Кінуўся хоць дзе змучаны чалавек, здрамнуў на зямлі, без пасцелі, без саломы. А назаўтра раніцай тым самым парадкам. Але вяртаюся да Смаленска, пад які мы набліжаліся, і пры атацы, на які наша кавалерыя збольшага стаяла на падстрахоўцы, бо, як гэта з гісторыі вядома, найбольш вызначыўся там корпус князя Юзафа. Дзесьці перад Смаленскам, пасланы з дэпешамі да генерала Даву,
Я ўбачыў у ягоным штабе Юстына Грабніцкага, майго стрыечнага брата, і зараз жа намовіў яго перайсці ў наш штаб, каб падзяляць супольны лёс, які ў пазнейшыя часы мы не раз найлепшым чынам дзялілі. Назаўтра, пасля таго, як штурмам быў узяты Смаленск, мы ўвайшлі ў места, якое яшчэ курылася пасля бамбардавання. Кватэру мы знялі ў разрабаванай аптэцы, у якой я заўважыў досыць вялікае вядро павідла, кіславатага і вельмі смачнага. А мы не мелі чаго есці, апроч рысу ды без масла. І мы давай запраўляць рыс павідлам. Але як жа мы падмануліся, калі па пэўным часе нас парвала жудаснае развальненне страўніка, бо павідла тое было тамарындам, як нам сказаў адзін лекар, што даецца для ачышчэння. Страшная дыарэя, трэба сказаць, панавала ў нашай арміі так шырока, што цэлыя палкі на маршы штомомант выскоквалі з шэрагу на бок дарогі, каб справіць патрэбу. І не раз насмяяцца можна было, бачачы, як дзясяткі і сотні жаўнераў, прысеўшы на кукішкі, абапёршыся на карабіны, з рукой пры шапцы на знак пашаны, крычаць «Віват імператар!», калі той праязджаў міма, бо без гэтага энтузіязму ў дачыненні да яго ніколі не абыходзілася пры ягоным звальненні. У наступную нядзелю на гэтым самым месцы мы зноў сустрэнемся з вамі. А Шумскі пазнаёміцца з самім Напалеонам.